няма. Потому что я никому их не даю. Ой, добры вечар усім. Прывітанне, Буся. Ага. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Топачка, Оп. а што ты робіш? Хіба не бачыш? Раблю выставу сваіх машынак. Зараз пералічваць іх буду. Ух ты, я нават і не ведаў, што ў цябе столькі машынак. Некаторых я нават ніколі не бачыў. Ну, тады глядзі. Толькі асцярожна, а то і зламаеш. Мне вельмі хочацца іх пакатаць, але я буду трымацца, каб іх нават з месца не зрушыць. І правільна. Так для машынак лепш будзе, і мне спакайней. Топа, М. толькі трэба ўсе машынкі трошкі пераставіць. О, гэта навошта? Таму што зараз дзядуля Дабрадзей прыйдзе і прынясе старадаўнія прылады для збору ураджаю. Ой, і праўда. Ён жа абяцаў, што мы іх зможам узяць і паспрабаваць, як яны працуюць. Гэта ж так цікава! Прылады, якія могуць замяніць любую машыну. Ага, толькі часу больш і сілы свае трэба прыкладаць. Ой, хутчэй бы дзядуля прыйшоў, так хочацца паглядзець, што ён прынясе. Раз! Ха-ха-ха! Раз! Ой, а што ты робіш? Раз! Месца для дзядулевых прылад рыхтую. Ой, хутчэй бы ён прыйшоў. Ось так. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля. Ну, паказвайце, што вы прынеслі. Прынёс толькі чароўны куфар, і ён заўсёды са мной. Паказвайце, што за цікавыя прылады. Ай-ёячкі, прылады. Я ж вам абяцаў. Ой, Не прынеслі. ой-ёячкі, забыўся, памяць дзіравая. Ой-ой. Ай. Як гэта дзіравая? Ды так, праз дзірку з галавы ўсё вылецела. Зусім? Ага, на жаль. Дзядулечка, што вы будзеце з дзіркай-то? Стоп! Не рухайцеся, калі ласка. Мы зараз з дзіркай справімся. Так, Буслік, нясі нітку і іголку. Я хуценька. Дзядулечка, а вы толькі не хвалюйцеся. Зараз мы вам дапаможам. Не трэба хвалявацца. Як так атрымалася, сам не разумею. Увесь дзень памятаў, а на табе, з галавы ўсё вылецела. Ой, Вот, паважаны дзядулечка, вы толькі не варушыцеся. зараз, дзядулечка, ні адной дзірачкі не застанецца. Буслік, А, ты ўмееш нітку ў іголку працягваць? ніколі гэтага не рабіў, але паспрабую. Ой, Ну, паважаны Дабрадзей, А. вы пакуль што не ойкайце. Мы з Буслікам справімся. Больш нічога губляць не будзеце. Ага. Прабачце, а што вы хочаце зашываць? Ну як што? Вашу памяць! Ой, ужо дзірка з'явілася. Ой, а можа не А трэба? яшчэ як трэба? Вы ж усё губляеце. Ой, вы будзеце ніткамі маю памяць зашываць? Хм, а чым яшчэ? Зашыем, яшчэ і нітку вельмі добра замацуем. Ой, не магу. Дзядулечка, Ой, вы чаго? Што смешнага з таго, што мы будзем вашу дзіравую памяць ратаваць? Вы сапраўды падумалі, што ў мяне памяць быццам торба дзіравая? Ага, вы ж забыліся на тое, што абяцалі. Ой, ой. На жаль, памяць ніткамі зашыць нельга. Любую дзірку можна зашыць. У мяне заўсёды дзіркі на штанах ці на кішэньках з'яўляюцца. І няня Палінка ці Феечка мне іх зашываюць. А вось з дзіркамі ў памяці ўсё складаней. Іх і не ўбачыш, і рукамі не памацаеш. А што рабіць, дзядулечка, калі ў вас усё з памяці вылятае? Ну так ужо і ўсё. Упершыню на самае важнае забыўся. О, а можа вам шапку? Шапку так надзейней будзе. Усе думкі будуць у галаву ўлятаць і там заставацца. О, цудоўна! О! Але увесь час у шапцы сядзець не самая добрая ідэя. Тады, можа, вам усё-усё у нататніку запісваць? Куды пайсці, ды што ўзяць? Малайчына! Толькі галоўнае, на акуляры не забыцца, ды і на сам нататнік. О, дзядулечка, а можа, мы з Топам будзем вашымі акулярамі і нататнікам? Я буду. Нет, ты будзеш акулярамі, а я нататнікам. Гэта як? Ну, мы будзем вам нагадваць, што прынесці і што калі зрабіць. Ой, мае вы даражэнькія, якія вы клапатлівыя. І не трэба ніякія ніткі з іголкамі насіць. Ага, а яшчэ, каб памяць трэніраваць, трэба больш вершаў ды песень вучыць. А давайце мультфільм паглядзім, а потым разам калыханку праспяваем на памяць. Хо-хо, дзядуля Дабрадзей згодны. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, перанясі ў казку. Ну, вось. Ну, а зараз, як і дамаўляліся, давайце разам спяваць калыханку. Толькі спачатку зубкі пачысцім і тварыкі памыем. Ой, мы хуценька. Ага. Буслік. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Разам з намі засынай. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.